Дарэчы, сёння бібліятэкі гатовыя прымаць наведвальнікаў значна пазней звычайнага часу. Напярэдадні прафесійнага свята супрацоўнікі ладзяць неардынарную сустрэчу з чытачамі ў фармаце бібліяночы. А для самых юных наведвальнікаў у дзіцячым аддзяленні бібліятэкі імя Леніна правялі бібліязмяркання. Да ўдзелу ў свяце запрасілі школьнікаў. Яны ўбачылі тэатралізаваную пастаноўку «Казачныя прыгоды на востраве чытання», якую падрыхтавалі дзіцячыя калектывы ўстаноў адукацыі. Акрамя гэтага, супрацоўнікі бібліятэкі арганізавалі фотазону і фудкорт, на якім прадставілі любімую ежу дамавёнка Кузі. У праграме таксама выставы, майстры-класы і цікавыя конкурсы ад Бабы-Ягі і Кікімары. Мы пасвяцілі яе 90-летию рускай пісательніцы дзецкай Татьяны Александровой, Татьяны Ивановны Александровой. 10 февраля ей исполнилось бы 90 лет. Эта замечательная писательница придумала такого сказочного героя, как домовенок Кузя. Книгу о Кузьке можно считать кладезем народной мудрости. И я бы рекомендовала эту книгу прочесть всем городским детям.